Вітаю вас у эфіры пара сумесны выпуск з аналітыкам грамадскім дзеячам Сергеем Бульбам. Вітаю. Вітаю, добрый вечер. 29 траўня у нашым сумесным эфіры без дай прычыны ты загаварыў пра Сергея Ціхановскага. Вось ніхто пра яго тады не гаварыў, толькі Святлана Ціхановская хадзіла з гэтым чорна-белым партрэтам. Ты загаварыў. Праходзіць 3 тыдні, сенсацыя Ціхановскага выпускаюць. У мяне такое ўражанне, што ты вось на метафізічным узроўні адчуваў, што будуць пра Ціхановскага навіны. Таму сёння я хачу скарыстацца магчымасцю. Вось што ты адчуваеш сёння, пра што важнае мы павінныя пагаварыць? Евген, там ніякай метафізікі. Просто сярод актыва нашага ёсць людзі, якія, у прынцыпе, на тым баку служаць, да. І от дзінаўцы з дэпартамента исполнения наказання, яны абмяркоўвалі паміж сабой пытання, дзе, у каго, скажем так, на чыёй тэрыторыі, у каго ёсць Ціхановскі. Яны там абменьваліся, у мяне там у мяне там з вядомых палітыкаў нашых. А по Ціхановскаму ўсе гавораць, што згод пра яго ўжо нічого не чуваць. І от тады мы задумаліся, што от з ім нешта адбываецца, тое, што яго для чагосьці рыхтуюць. У прынцыпе, мы з вами чулі, калі сам Ціхановскі зараз это пацвярджае. Ён кажа, што з ім работалі. То бок, слухайце, у маім разуменні чамусьці вот аналогія ўзнікла, нетыповая, не беларуская, это Надзя Саўченко. Памятаеце, в Украине была такая, та самая славная байчыха, да. Нам же спачатку спектакль разыгралі, што там Надзя галадае, там ледь не вся Украіна ў слязах там падтрымлівала там Надзю, і я ў тым ліку ўключыўся ў гульню. І потым раптам русакі эту Надзю выпускаюць. То бок от нікога болей, а менавіта Надзю выпускаюць, што типа, наце вам вашу Надзю, вы ж хацелі, Так от я асцерагаюся, што тут таксама нас чакае сюрпрыз. Я, дарэчы, трошку, так, карыстаючыся момантам, паспрабаваў сабраць інфармацыю па Сергею, як яму жылося, таму што, мяне, канешне, ўразіла ў тым выглядзе, у якім ён выйшаў. Рэальна Сергей нацярпеўся, канешне, не дай Божа, але ж нацярпеўся. Ён, аказваецца, яго што міліцыя не любіла, што блатныя не любілі. Вот у чым бяда. Ён называецца, што быў адсаджаным на кружкі. Так называемые на кружке, да, то бок няма інфармацыі, незразумела, як да яго ставіцца. Просто яго запыталіся, яго блатныя запыталіся наконт, што у ягоным атачэнні было, як яны гавораць на сленге, багата заднепрывадных. Маскальскія замашкі, это все, канешне, нават слухаць пра гэта непрыемна. Вот гэтыя парадкі турэмныя, гулагаўскія. Але ж лепш рэальна разумець карціну, да. І паколькі ён не патлумачыў нічога, а пайшоў у адказ, то, в прынцыпе, так, ягоны статус аказаўся сам пад пытаннем, да. Ён пра гэта расказваў сам, публічна. Да, магчыма, да. Я просто не быў столькі уважлівы. Сергею, у мяне пытанне да цябе наступнае. На што ты хочаш намякаць? Я вось учора ў студыі ток-шоу «Карані праблемаў» паспрабаваў пакрытыкаваць Ціхановскага наконт таго, што я не думаю, што Ціхановскі нейкі агент, так? Мне здавалася ў 2020 годзе, што іх ці наўпрост, ці ўскосна выкарыстоўвае Крэмль, так, каб узбудзіць палітычна беларусаў, каб паслабіць пазіцыі Лукашэнкі. Мне тады так здавалася. Ціхановскі нацярпеўся, так? Ціхановскі пайшоў пад удар, так? Таму я сёння не падазраю, што ён тут нейкая агентура, у мяне думак такіх няма абсалютна. Ягоныя заявы пасля таго, як ён выйшаў, што ўсё, значыцца, буду знішчаць рэжым, ці як ён сказаў, што зламаю гэты рэжым, што санкцыямі трэба душыць. 17 пакетаў было, неяк это спрацавала, не зусім спрацавала, хоць ёсць меркаванне, што і палітвязняў бы, калі б не санкцыі, не выпускалі. Далей душыць санкцыямі. Што ты думаеш пра гэтыя заявы і аналогіі з Саўчанкай, на што ты намякаеш? На што я намякаю? На суцэльны кантроль мозга. Што выпусцілі роўна таго, каго ўжо кантроляць цалкам. Ён жа ж ходзіць, зараз звярні ўвагу, той, хто блізка да яго падыходзіць, ён сам сабе паўтарае як мантру: я герой, я герой, я герой. Зумбіровка, кадзіровка, да? То бок я не ведаю, што чакаць. На маё разуменне, глядзі, я шчыра разглядаю праект Ціхановская, так же ж роўна, як зараз прывезлі 14 чалавек, прымусова этапіравалі на
литовскую территорию, ровно так же, что в свой час вывезли мадам Тихановскую. То бок нікога не запытуючыся, беларускія спецслужбы прывозяць, перадаюць літоўскім спецслужбам. Як это называется? Чья это гульня, скажите? Ну чыя гэта гульня? Я не магу зразумець, чыя. Ды яшчэ тут замешаныя літоўскія спецслужбы. Ну чыя? Крамля это гульня. Яны там зазамбіравалі у вязніцах лукашэнкаўскіх яго. Ці лукашэнкаўцы і літоўцы тут замешаныя. Я вот логікі не магу прасачыць па шчырасці. Ну, глядзі, у свой час Вікторыя Нуланд вылучыла тэзіс про то, што такія дыктатуры яны паміраюць самі. Што мы спакойна пілім грошы на барацьбу быццам з імі, але ж пры гэтым як бы так не чакаем, што адбудзецца цуд, і мы чакаем, пакуль эта дыктатура сама прыляжа. То мы вот разважаючы колам як бы так людзей, якія людзі, якія ўмеюць скласці 2+2, мы в прынцыпе задумаліся, чый же гэта можа быць праект. Адкуль там вечорка, адкуль там это мінскі дэсант увесь узяўся вакол Ціхановскай вот раптам. То бок, разумееце, вельмі падобна, што это якраз здзейсненне канцэпцыі якраз Вікторыі Нуланд про тое, што трэба стварыць якраз вот такую вот апазіцыю, якая быццам бы з імі добра будзе піліць бабло, але ж пры гэтым, ну, паколькі такія дыктатуры самі паміраюць, то спакойна чакаць, пакуль вот як бы так праект памрэ. Все. І вельмі падобна, што, глядзі, по-моему, з тваёй размовы з нейкім эстонцам, калі ён гаворыць, што з Ціхановскай раскручвалі мать Тэрэзу, да? Тут падобна, што мать Тэрэза перастала спраўляцца са сцягваннем увагі на сябе беларусаў. І от для таго, каб падмацаваць, у прынцыпе, увагу, зараз выпусцілі Сергея Ціхановскага. У яго рэальна няма ніякіх метадаў. Глядзі, вот зараз Іран з Ізраілем. Я звернуў бы увагу на такі аспект, што ізраільцяне спрабуюць актываваць саміх іранцаў на тое, каб іранцы знеслі рэжым аятолаў. Нават знайшлі аналог нашай Святланы Георгіевны, нейкага там наследнага прынца, які там калісьці з'ехаў на эміграцыі, зараз заклікае там типа іранцы падымайцесь, полный рост. Я думаю, что про яго также ж забыліся уже давно внутры Ірана, як про Святлану Георгіевну про самую Беларусі. Але ж тым не менш, глядзі, што робяць ізраільцяне. Ізраільцяне малайцы, яны от прыкладна так же ж, як украінцы са сваёй этой паутінай, як яны вынішчылі, як бы так, по такой же методыцы ізраільцяне вынішчылі супрацьпаветраную абарону Ірана заранее завезенымі дронамі, да. І зараз што робяць ізраільцяне? Яны грамяць у першую чаргу паліцэйскія ўчасткі і ахрану турмаў. То бок яны спадзяюцца, што якраз вот у тым ліку і тыя палітвязні, якіх рэжым пераследаваў, што яны зараз выйдуць на волю і зробяць рэвалюцыю і знясуць аяталат. Але ж это не адбываецца. І тут вельмі дарэчы, ведаеш, это саме разгаварыліся Портнікаў, ну, это натуральна, это не ягоны, як бы ведае, это ён просто своечасова зараз выцягнуў эту інфармацыю. Загаварылі про тое, што вот такія рэжымы, яны зносяцца толькі сур'ёзнымі наземнымі аперацыямі. То бок не можна ніяк ініцыяваць, не сфальсіфікаваць нічога, няма іншых варыянтаў, акрамя сапраўды сур'ёзнай армейскай аперацыі. Таму я паўтараю, што я не бачу за Ціхановскім, я не бачу ніякіх метадаў, якім чынам ён можа рэальна нашкодзіць Лукашэнку. І ўсе гэтыя інсінуацыі зараз дайце 200 тысяч, дайце то, я знясу это. Я не бачу інструменты. Но ты хочаш сказаць, што Ціхановскага зазамбіравала Вікторыя Нуланд, каб проста мы вось ясна зразумелі? Яны разам здзяйсняюць канцэпцыю Вікторыі Нуланд. А хто яго ўжо замбіраваў, канкрэтна хто яго прывучыў, што это я герой, то это ўжо не нам з тобой меркаваць. Это рабілі ўжо беларусы ўнутры Беларусі. Для чаго? Канцэпцыя Вікторыі Нуланд, яна ж патрэбная таксама Лукашэнку, то бок такое ўражанне, што іх была такая негласная дамоўленасць. Паглядзі, Церцель прызнаецца, што кантакты з амерыканцамі не перапыняліся. То бок яны ўвесь час у кантакце, іх усіх задавальняла, таму што рэальна амерыканцы не бачаць альтэрнатывы, не бачаць такой моцнай асобы, якая бы прыйшла па замест Лукашэнкі і змагла ўтрымаць краіну ад развалу і ад паглынання Расіі. Таму яны свядома пайшлі на, скажем так, дэ-факта прызнанне Лукашэнкі. І от крайні візіт генерала Келага, это якраз яшчэ і
скажем так, прызнання, ну, де-факто. Де-юра яны не хочуць прызнаваць, але ж де-факто яны прызнаюць, што работаць трэба з тым, з кім ёсць, але ж не з тым, з кім хочацца. Сергею, ну генерал Келах прылятаў у Беларусь, вось мінула 2 тыдні, так? Ну, факт ёсць факт. Сустрэўся з Лукашэнкам. Рабіў ён, напэўна, тое ж самае, мэта была вот як візіт Пампеа у 2020 годзе. Стратэгічнае становішча Беларусі, каб агрэсіі з нашай тэрыторыі не было, каб не было там ядравых удараў з Беларусі, вось такіх вось рознага кшталту рэчаў. Пра што яны з Лукашэнкам маглі дамаўляцца? Ну, глядзі, па выніках размовы спачатку Лукашенко быў абсалютна шчаслівы. То бок ён аж насвяціўся, таму што яго вот вялікая амерыканская дэлегацыя наведала, то бок де-факто яго прызналі. Вельмі цікава было наглядаць, калі па БТ, калі Келах звяртаецца да яго сэр, а диктор перакладае господин прэзідэнт. Ну, то бок вот у гэтым быў сэнс, разумееш, ну, чаму ён свяціўся. А потым мы бачым, што ў яго пачалося, ён пачаў браць адкат назад, што называецца. Ён пачаў ён пачаў шчыра прызнавацца. Глядзі, багата хто не заўважыў такі вот факт. Сярод 14 вызваленых беларусаў толькі 5, з гэтых 5 2 чалавекі корэспандэнты, журналісты якраз Радыё Свабоды, да? Так вот, роўна ў гэты час з візітам Келага ў Крыму выпусцілі украінца журналісты Радыё Свабоды. Так. Это гаворыць пра тое, што это ўсё было ўзгоднена з Масквой. То бок это не ёсць сепаратныя гульні Лукашэнкі, это ўсё ўзгоднена з Масквой. І пасля сустрэчы з Келагам мы бачым, як Лукашенко пачаў спяваць зноўку, што мы разам з Расіяй, мы заўсёды, мы самыя верныя, мы ніколі, нічога, пра што это? Сергей, як ты лічыш, Лукашенко шчыра гаворыць, што ён разам з Расіяй, ці ён маскіруецца? Таму што калі прылятаў Келах, прама ў той жа дзень прымчаўся ў Менск Бастрыкін, таксама пра нешта з Лукашэнкам перамаўляцца. Да гэтага Карпенкоў выстаўлена відэа на YouTube-канале ўнутраных войскаў. На здачы крапавых берэтаў трыкалор расійскі вывесіў. Значыцца, прама перад Келагам Вальфовіч сказаў, што арэшнік у Беларусі будзе. От такое ўражанне, што былі дзеянні, каб вот гэтыя перамовы з Келагам любым чынам сарваць, што вот ёсць, значыцца, лукашэнкаўцы, якія бы за тое, каб, значыцца, все-таки адмянілі санкцыі, таму што ў Расіі можа быць крах эканамічны, і ў Беларусі будзе бяда. А ёсць вот гэтыя пракрамлёўскія, якія, ну, вот, супраць Лукашэнкі, да, чакаюць каманды на ліквідацыю Лукашэнкі. У выпадку чаго? Як ты думаеш, ёсць гэта процістаянне міжусобіца ў рэжыме, ці яны там усе заадно? Да якіх сёння ты прыходзіш высноваў? Ёсць супрацьстаянне. Нарэшце, па-мойму, да беларусаў дайшло, што іх кармілі, гадавалі не таму, што так любяць, а таму, што збіраюцца з'есці. Я так разумею, што месяцы 2 таму адбылася ў іх 2,5 таму сустрэча ў Маскве, дзе Пуцін явно намекнуў, што рыхтуйце краіну да здачы. То бок вы выканалі ўсё, што ад вас патрабавалася, як бы рыхтуйце да здачу, і пойдзіце на пенсію, да. І от Лукашенко вярнуўся адтуль это самае, як это хмара грозавая. Ну. І пасля гэта пайшла работа ўнутры, у тым ліку Церцель, у тым ліку Саўбез. Яны задумаліся пра тое, што, ну, вот разумееш, я так думаю, што яны, вот, заключыўшы саюзны дагавор, ён для іх заключаўся толькі ў тым, што яны будуць атрымліваць нафтапрадукты, углероды па агульнарасійскіх коштах. Это ўсё, што іх цікавіла. Всё. И яны всерьез, по-моему, думали отпетлять, что это дорожные карты, все, что это бы что это ни на что не уплывает, что решт мы соскочим, и все на этом закончится. А тут им поставили у лоб, что хлопчики, все, як бы так приехали, это уже наше. Ну. И вот тут яны задумались. И тут пошло, як бы так, жорсткое разделение. Разделение, до речі, пошло не зараз. Я ўжо гледзячы на падзеі пачынаючы 2020 году, я выказваў меркаванне, што на Лукашэнку, напрыклад, шчыра работа МЗС. За што, ў прынцыпе, Макей, я так разумею, пайшоў з гэтай свету, да. Ну, таму што супрацоўнікі МЗС разумеюць, што пры змене, як бы так, но што ў Маскве яны не патрэбныя будуць. Там сваіх разумных хапае. Ну.
А от якраз міліцейскія чыноўнікі слаўныя, яны разумеюць, што начальніку УВД ён патрэбны што ў Смаленску, што ў Хабаровску. То бок вот эта братва якраз разумее, што яны заўсёды будуць запатрабаваныя, што іх усё добра будзе далей. І Лукашенко калоду сілавікоў увогуле не тасуе, там зменаў няма. Да. Вот это дзіўна. Прычым, глядзі, это самае, зараз вот пайшла размова про тое, што я для наших слухачоў ўсё ж таки вярнуся трошку назад. Я ацэньваю вынікі 2020 года, в прынцыпе, дастаткова катастрафічныя для нас. З аднаго боку мы показалі, да, што мы малайцы, што мы можам выказваць сваю апінію, мы можам адстойваць, але ж пры гэтым чаго дамаглося Міністэрства ўнутраных спраў са сваёй этой хваляй пасадак, запалохванняў з 2020 году пачынаючы, з таго, што з Беларусі з'ехала ад 700 000 до 2 мільёнаў людзей. А дайшлі ўжо до таго, што ў Беларусі няма каму працаваць. Чаму яны задумаліся пра завязенне 150 000 пакістанцаў? Тому што рэальна няма працоўных сілаў. Все, дагуляліся, да? Дык вот для нас з вами пытанне, праблема не ў тым, што менавіта працоўныя рукі з'ехалі, а праблема ў тым, што якраз у першую чаргу выціснулі носьбітаў якраз нацыянальнага наратыву. То бок Москва рукамі беларускага мусу зачысціла Беларусь для магчымага Украіны вот крымскага сцэнару, каб не было каму супраціўляцца. Вот у чым бяда, разумееш? Сергею, но Лукашенко, па ідэі, павінен супраціўляцца. Як ты думаеш, паміж ім і Пуціным? Ці выбухне бомба, так? І вот на што это Лукашенко намякае, што адбудуцца нейкія змены, што вы все пабачыце, нейкі пералом праз дні ці праз там, тыдні ці месяцы. Вот што ён мае на ўвазе? Што это такое можа пачацца? Ну, глядзі, на сённяшні дзень можа сапраўды пачацца супрацьстаяннем паміж вот этими чырвона-зялёнымі ПССРаўцамі і рускамірскімі. То бок будуць вылятаць з 12-х паверхаў, навічкі, раптоўна сэрца стала, там рэальныя баявыя дзеянні так, там са зброяй ці што? Ну, паглядзім, я ж не ведаю, якімі метадамі яны будуць працаваць. Пагаворваць, што Пуцін якраз вот днямі, калі быў у Мінску, то, в прынцыпе, нават размовы ў іх не атрымалася. Таму што Пуцін мае інфармацыю, што пачалі дзяліцца беларускія сілавікі на тутэйшых умоўных і на тутэйшых гэтых усходнікаў, да. Пачалі нават у ведомстве Церцеля паціху адсоўваць як бы тых, хто заканчваў акадэмію ФСБ ў Маскве, тых ж беларусаў, да, якіх свае ў свой час падкалывалі камітэтчыкі на Камсамольскай, типа, так вы каму падпіску давалі, Маскве или Мінску, ну. То натуральна, яны з Масквы вяртаюцца перапрашытыя цалкам. І я не жартую, таму што мой аднакурснік, з якім я разам 5 гадоў вучыўся ў мінскім візру, калі ён пры развале Савецкага Саюза, ён патрапіў у акадэмію ГРУ у Маскве. Вот той свядомы беларус, які са мной на 4-5 курсе гаварыў па-беларуску, мы разам там это самае нейкую суполку стваралі. Ён вярнуўся з Масквы, ён абсалютна перапрашытым. Яму вы это ініцыявалі там это здольнасці спецыфічныя, да. Другое, што з ім абсалютна немагчыма было гаварыць, таму што это Крэмль тырчэў, даруйце, не толькі з вушэй, з галавы, але ж і са сракі, ну, я перапрашаю за. Вот реально чалавека настолькі перапрашылі, таму калі я гавару про это, то ну я маю прыклады, я не просто фантазую. Я чаму вот з досведу я ніколі не стану рэкамендаваць чалавека, калі яго не бачу 1,5 гады. 1,5-2 гады, то бок чалавек можа пашпарт той самы застацца, а ўнутраны змест можа быць ужо абсалютна іншы. Вот у чым бяда. Сергею, ну паглядзім, таму што палітвязняў выпускаюць, ну мэты ж нейкія пераследуюць, так? Новых набіраюць тут жа. Навошта было затрымліваць Олега Хаменку з гурта «Палац»? Это ж чалавек, ну увогуле, ну это недарэчнасць затрымліваць яго, это вар'яцтва, хоць ужо было шмат вар'яцтва. Такое ўражанне, што вось ёсць нейкае процістаянне, ну і гэта ж павінна чымсьці скончыцца. Я хачу адысці вот ад гэтай важнай тэмы, у цябе хачу спытацца. Я кожны тыдзень чытаю ў медыях, значыцца, пра Сергея Бульбу. Не толькі таму, што ты папулярны чалавек. І нават не ведаю, як цябе называць. Там Сергей ці Дон Серхіо, мафіозны барон. Таму што от літаральна днямі в адным папулярным выданні, супердэмакратычным, як дэкларуецца, там падтрымку атрымліваюць на дэмакратыю, чамаданы грошай і гэтак далей. Артыкул
пра беларуса, які там у 14 годзе ў машыне вешаў сцяжкі Наваросіі і раптам апынуўся ў Варшаве. У Беларусі там пад рэпрэсіі трапіў, не пад рэпрэсіі, але сутнасць у тым, што пазбавілі яго афіцэрскага звання, і нейкім чынам ён звязаны з Бульбам праз нейкіх там людзей, якія табе прадалі вот гэты хаб у цэнтры Варшавы. Ну, датычна хаба я пытацца не буду, таму што, ну, тут зразумела, у такіх вось грантавых дзялкоў абсалютна легальна, яны страцілі гэты хаб, цябе пачалі абвінавачваць, ніякога там парушэння заканадаўства не было, не будзем эту тэму падымаць. А вот датычна гэтага чалавека вешаў сцяжкі Наваросіі, а ты з ім што, справы маеш? Это не я, это ж было ў 21 годзе, а я з'явіўся. Рэйдэр Бульба прыйшоў толькі ў 23-м, павыганяў гэтых дзялкоў, блин. Слухай, ну вот Кучар прозвішча, ты яго ведаеш? Кучар. Я не бачыў ніколі этого человека. Больш таго, я табе скажу, вот зараз ідзе расследаванне нарвежскі Хельсінскі камітэт пачаў задаваць пытанне ініцыятару стварэння беларускага моладзевага хаба яшчэ ў 21 годзе, некаму Лявончыку. То это тыя часы якраз Лявончык, калі ствараў это самы хаб, вот разам вот з гэтым Кучарам. Ну. Так што это пытанне да Лявончыка, не да мяне. Каго яны набіралі, а я якраз прыйшоў, выкінуў усіх гэтых Лявончыкаў разам з Кучарамі. Ну, у цябе журналісты бралі каментар нейкі? Это ж все-таки шпаклёк там і гэтак далей. Хаця б каментар, паканона журналістыкі. Наша Ніва, газета з рисунками, она робится, конечно, ну просто газета с укурками, блин, но это просто катастрофа. Меня давно ни про что не запытываются, меня просто обвинувачивают тем, что я им чимось не подобаюся. Ну. Так вот я скажу, что мы по факту мы были змушаны, да, паколькі мы знайшлі іхнюю рэгістрацыю, яны зарэгістраваныя у Літве, то мы і ў літоўскую пракуратуру зараз падаем заяву. Ну, хай это самае, вот калі дэмакратычная дзяржава, то я спадзяюся, і Літва адрэагуе адпаведна, і ўсё ж таки адрэагуе ў тым ліку і польская, мы ў польскую пракуратуру будзем падаваць, таму што это уже называется просто траўля і скаванне Бульбы, блин. Вот якім бокам тут Бульба? Вот, здавалася, артыкул ни про что, а оказывается, это Бульба виноваты. И яшчэ у конце фразы в телеграме написано на нашей Ниве, что моя жонка заканчивала военную академию. Здрасте. Любы чалавек, які востра крытыкуе атачэнне Святланы Ціханаўскай, ну вот пэўныя медыі, якія там сур'ёзную падтрымку атрымліваюць, накідваюцца вот на людзей, якія крытыкуюць, будзе ў Беларусі развязка. Мы ўсе даведаемся пра такія рэчы, што і ў шэрагах дэмакратычных суб'ектаў, здавалася б, святыя людзі, апынецца, што не проста агенты, а рэзідэнты, якія працавалі на рэжым. І нават у медыях, здавалася б, з добрай рэпутацыяй, прафесійных медыяў у тэхнічным сэнсе, там, якія маюць вялікія прагляды, апынецца, што і там могуць быць і агенты, і рэзідэнты. Я зараз канкрэтныя медыі не называю, не буду нагаворваць на калег, но пэўныя расследаванні я не правяраў. Таксама выходзілі, што нават сярод журналістаў ёсць рэзідэнты, не тое, што агентура. Сергею, цягам года мы абмяркоўвалі сцэнары, што можа быць і вайсковы сцэнар у Беларусі. Вот ты зараз сам сказаў, што вот можа быць такое, што там скінуць рэжым, калі будзе неабходнасць толькі наземная вайсковая аперацыя. Но мы абмяркоўвалі варыянт, што Расія нападзе з тэрыторыі Беларусі, і у нас можа вайна разгарэцца. Што могуць быць тэарэтычна ядравыя правакацыі. Вот яны ж арэшнік, ядравая зброя, это все гучыць, абвінавачваюць Захад. Вельмі падазрона. Нібы Лукашенко кажа, што Захад там пачаў ядравай зброяй пагражаць. Это ж яны пачалі ў 23-м годзе. Паднялі эту тэму. Но я хочу у цябе спытацца. Вот гэтыя варыянты апакаліптычныя вайны ў Беларусі ядравай правакацыі. Мы ўжо унікнулі гэтых варыянтаў. Можна не хвалявацца, ці рызыкі застаюцца? Ведаеш, рызыкі застаюцца. Тым больш, вот, калі зараз заруба паміж чырвона-зялёнымі маскоўскімі кансервамі, калі яна выходзіць на той узровень, калі ўжо нават Путін, ведаючы і разумеючы, ён з Лукашенком нават не лічыць патрэбным пра гэта гаварыць, ён ему просто так бы пальчиком маша, што ты ж глядзі, блин, не. Да. То ўсё это гаворыць пра то, што ў краіне могуць адбыцца як бы такія сур'ёзныя дзівасы. Той же генерал Вольфович, погляди, это ж позорище, блин, ёкалы мене, Ты ж это шануй свою посаду, свое звание.
то он спочатку рассказывает, что вы ж не подумайте, чемоданчик с красной кнопкой у Путина свой, а у нашего президента свой. А хто ж йому дасть, боже, ну ты моя, ну. То атрымліваецца, зараз генерал позорится, это зганьбіцца другі раз. Ён ужо зноўку расказвае, што ў нас будзе арэшнік, але ж это будзе наш арэшнік, што мы самі будзем распараджацца. Лукашенко таксама загаварыў пра арэшнік, што будзе, пацвердзіў словы Вальфовіча. Дык Вальфович это і ёсць якраз адна з тых маскоўскіх кансерваў. У службе это самое унутры ў саўбезе з яго здзекуюцца, што ў яго свой кабінет на Лубянцы. Это не я придумал. І пры гэтым Лукашенко нічого не можа зрабіць. Вот глядзі, вот зараз мы пагаварылі, то, што Карпенкоў явно засвяціўся, то, што расійскі сцяг на першы раз на здачы на крапавы берэт. Раней такое не было. Першы раз ён заявіў, што удзельнічаюць у здачы на берэт героі СВО, чи як это правильно называть. Намёк на тое, што беларусы ваююць, ці што? На Намек баку на России. то, что это самое, что менавіта тыя вагнераўцы. Ну, я пачаў разбірацца з этой тэмай. Якраз вагнераўцы, якія засталіся ў Беларусі, яны ўжо атрымалі беларускія пашпарты, беларускую легалізацыю, і менавіта яны былі сярод тых, хто у тым ліку здаваў на берэт. І здавалася б, это вот найменне самога это расійская трыкалора на здачы мусіла б неяк напружыць людзей. І мы бачым, што нават ужо пайшла была інфармацыя на тое, што Карпенкоў там крышаваў наркату, наркабізнес, усё. Але ж далей это нічого не пайшло. Я запытаўся у хлопцаў з унутраных войск, яны гавораць, што не, ўсё спакойна, ўсё, нічого там Карпенкову не пагражае. Так вот, глядзі, вот той же Вальфович, той же Карпенков, это ж чысцейшая маскоўская агентура. Ну ладно, напрыклад, можна лічыць, што Лукашенко ставляе на першае месца асабістую адданасць. Ён можа лічыць, што Карпенков, паколькі ён калісьці у яго быў ад'ютантам і ўсё, як бы так блізкі чалавек, што ён можа лічыць, што ён будзе да апошняга верным яму. Але ж, ну, мне падаецца, што псіхалагічны партрэт гэтага чалавека, ну, я б не стаў настолькі давяраць. І ёсць якраз пагроза, да, што вот якраз Карпенкова рыхтуюць у плане дыктатара, менавіта дыктатара для змены Лукашэнкі. Я чуў такую версію. Разумееш, вот заўсёды Москва пачынала хвалявацца, калі ихняя резидентура под назвой посольство Российской Федерации в Республике Беларусь, яно ж само збірала інфармацыю, як там што адбываецца. Яны пачыналі хвалявацца, калі сапраўдны рэйтынг Лукашэнкі сягаў ніжэй 27, 25, 27%. Яны чамусьці эту лічбу лічаць, што ну вот трошку меней за траціну это мінімальна неабходная колькасць тых, хто падтрымлівае, для того, каб рабіць выгляд, ну што вот Ермошина там размажа, раскажа, што это 80%, а не 27%. Ну, тым не менш, як бы так вот, яны лічаць это мінімальна неабходным. Скажем так, вот калі завтра Карпенкова знікае кудысьці Лукашенко, Карпенкова ставляюць кіраўніком Міністэрства ўнутраных спраў, і ён бярэ кіраўніцтва на сябе. Наколькі трэба ўзвінціць градус гвалту? Тому што явно Карпенкова это саме не то, что 27, там 2,7 не наберэцца, скажем так, тых, хто яго будзе падтрымліваць. Ну. То бок там што, хунту рыхтуюць? І чаму тады ўсе разумеючы это? Той же Церцель, калі от яго аднесці да чырвона-зялёных, для тых, хто хоча застацца ў Беларусі, ён не таму, што нас з вами любіць, не беларусу, а таму, што ён хоча сваю пасаду захаваць. І яшчэ ён этнічны паляк. Ну, слухай, ну это такое сабе, ну. Пачобут таксама этнічны паляк, але ж калі Пачобуту прапануюць выйсці з турмы і выехаць з Беларусі, ён адмаўляецца, таму што ён хоча на радзіме застацца. Такі ж паляк, відаць, і Янак Тертель, да. Разам з тым, Лукашенко, я думаю, што гэтыя гульні все ўжо цудоўна разумее, і Тертель гэтыя гульні разумее, і тыя рэчы, пра якія яны кажуць, пералом, вы ўвідзіце. Ну, штосьці будзе, і штосьці будзе хутка, мне так падаецца. А што тычыцца Беларусі, як ты не круці, чымсьці будзе сканчвацца гэтая вайна. І стратэгічныя эксперты тлумачаць, што не атрымаецца, вот у перспектыве все адно не атрымаецца замарозкі фронта, і тут альбо на калені стане вся Украіна, яны яе просто заваююць расейцы, так? Альбо Украіна адваюе все тэрыторыі. А ключ да адваёвы тэрыторыяў без Беларусі не абысціся, патрэбны кантроль над Беларусю. Таму тут хрустальны сасуд, няма шансаў, каб ён надоўга захаваўся, сітуацыя была такой, хоць я вельмі спадзяюся, што не будзе апакаліптычных сцэнароў. Но я хачу ў цябе спытацца.
Вот навіны апошніх дзён, так, што амерыканцы, яны там все, яшчэ скарацілі дапамогу ўкраіне, што там не пастаўляюць ракеты для сістэмаў Пэтрыят і гэтак далей. Но, слухай, відавочна, Украіна абараняе сёння Еўропу. Нам вельмі сыход этой войны крытычна важны і для нашага існавання Беларусі. Так? Еўропа саслабне, і Злучаныя Штаты Амерыкі саслабнуць. Это ж таксама відавочна. Это тое, што Зеленскі хацеў данесці Трампу. Якое скарачэнне падтрымкі? В чым логіка? Ты думаў пра гэта? Конечно, думал. Мы одразу про это говорили, то, что Штаты для себя выбрали две кропки, важные для их. Мы говорили так само про то, что вот эта умовная ось зла, Москва, Тегеран, Пекин, плюс примкнувшие это КНДР, что яны зацікаўленыя, каб на планете гарэла 5-6 кропак, гарачых кропак, каб Злучаныя Штаты просто не справились, не дали рады усім дапамагаць, и просто махнули рукой, сказали: ай, разбирайтесь сами, мы пошли до себе, будем робить свою Make America Great Again, то бок мы занятые, нас не чапать, у нас свои занятки. То мы про это и говорили, что американцы вызначатся менавіта на Израиле и на умовно-китайскім падбрюш'і. Таму яны зараз так і патлумачылі, што скарачэнне па ракетах, па ракетным узбраенні, якое яны перадаюць Украіне, звязана ў першую чаргу з тым, што яны перадалі якраз Катару і якраз Ізраілю тыя ракеты, бо надта багата пайшло менавіта на тое, каб адбіць эту іранскую атаку. То бок, ўсё у іхняй логіцы ўсё нармальна. Глядзі, я б тут адзначыў другі момант. Нам не заўсёды зразумела в оточении Трампа, не глядячи на то, что Трамп сам такие, такие, какие он есть, экстравагантный, да, усё ж таки есть стратегии, якія приймаюць рашэнні глыбінныя. Так вот, я б сказал, что калі спачатку зайшла размова про то, что Европе, скажем так, вылили ведро холодной воды за каўнер, сказавши, что мы не будем опековаться вашей бяспекай. И калі у бедной старушки Европы летнее это самое, ледь сердце не спынілася, як так, вы ж заўсёды это рабілі, чаму? То зараз мы прыйшлі да чаго? Трамп паслядоўна падвёў да таго, што ўсе краіны НАТО, еўрапейскія краіны падпісалі пагадненне, што яны будуць траціць на абарону 5%. Вось гэта добра. Да. І цяпер мы з табой узгадуем, што старыя алгарытмы, якія ўжо адпрацаваны, не толькі Лукашенко трэці раз прадае палітвязняў, а ўзгадай, што это самае, што было Савецкі Саюз, якім чынам разваліўся, і тая самая холодная вайна. Холодная вайна і тая гонка ўзбраенняў, якая папярэднічала этому. Так вот, зараз Трамп практычна запусціў механізмы той самай холоднай вайны і гонкі ўзбраенняў. Так што я шчыра віншую Расію, як бы так, яны заслужылі это, я спадзяюся, што ў прынцыпе дастаткова хутка яны даядуць свой патэнцыял за колькі гадоў. И то, что мы говорили, что як бы так, вызвольны поход на Москву, галоўны, каб цераз Мінск адбыўся. Я лічу, што, глядзі, як падобная форма цяперашніх русакоў на форму, як бы так, этих немцаў часоў Гітлера. Просто здзіўляешся, часам глядзіш параўнанне, і это абсолютно не тая форма, якую я прывык у Савецкім Саюзе, там пры канчыне, потым, калі беларуская наша форма ўжо была. Глядзіш просто на фоткі, параўноўваеш іх з этими самыми элитными подразделениями, немецкими как раз, один в один. То бок там, разумеешь, там на неким ментальным, больш высоким узроўні адбылося тое, что называется цикличность гісторыі. Цикличность гісторыі, чаму я и кажу про то, что мы никуда не денемся от того, что Берлин 1945-го ён пераездзіў у Москву, только пытанне 28-го, 29-го ці 30-го. То бок я лічу, это непазбежна. И это у логіцы, разумеешь, это самое развіцця световой гісторыі. Я заўсёды задаваўся пытаннем, неужо ніхто не мог у свой час забіць таго ж Гітлера, это самое, ці таго ж Сталіна. Тое ж самае, чаму ніхто не можа заваліць этого Путіна, правда, там халера разбярэшся, там их 2, 3, 4, 5, там халера яго ведае, з якого пачынаць. Але ж тым не менш, разумееш, такое адчуванне, што ёсць нейкія глобальныя працэсы планетарныя, якія мы з вами просто з'яўляемся удзельнікамі этого спектакля ці назіральнікамі этого спектакля. Так што, паўтаруся, у маім разуменні ўсё ж таки это самае,
от сцяг аб'яднанай Еўропы, ён усё ж такі разам з украінскім ён будзе лунаць над Крамлём. Канешне, варыянт вызвольнага паходу на Маскву праз Менск, это ж можа не застацца камяні на камяні ад Беларусі. Гэта вялікая праблема. Ну, то бок, ты лічыш, што пераломны момант, які вось так заэвалюявана абяцае Лукашенко, это вот не зараз, а гэта там 28-29, недзе ў тых гадах, правильно? А зараз нічога не здарыцца. Лукашенку зараз прыйдзецца прымаць рашэнне. Я наконт таго ж Вальфовіча, от калісьці з сябрамі Саўбеза размаўляў, это самае яшчэ 2 гады таму, яны мне, да шо тут Вальфовіч, типа Лукашенко его снимет с должности и все его влияние закончится. Ну, але ж я не ведаю, молодший Вальфович зараз узначаліваў уже 120-ю бригаду. Так. Да. То бок у іх усё по плану, да, яны вядуць сваю лінію, да, працягваюць. Так вот, год таму тыя ж саўбезаўцы ўжо гаварылі, што ўсё, не можа Лукашенко зняць Вальфович. Чаму? Я не ведаю, але ж вот тут вот Москва со своими вот этими хітрыкамі, супрацьвагамі, што, якую яны інфармацыю маюць. Але ж такое ўражанне, што Лукашенко падганяюць менавіта да таго этапу, калі ён змушаны будзе прымаць рашэнне. Ёсць інфармацыя пра тое, што ў тым ліку з Келагам ён абмяркоўваў пытанне гарантыі для сваёй сям'і і наградзеных капіталаў. І спачатку ён быццам і свяціўся, ўсё, а потым это самае. Потым, відаць, адказ, я не ведаю, які быў адказ шчыра, але ж гледзячы, што зараз Лукашенко не такі ўжо вясёлы, не такі аптымістычны, то, відаць, не ўсё так проста. Можа, ад яго патрабавалі яшчэ нейкія рэчы выканаць, якія ён не згодныя выконваць. Адкуль была вот той же Сергей Ціхановскі агучваў інфармацыю, што хутка ўсіх палітвязняў выпусцяць. Шаноўныя гледачы, найбліжэйшым часам можа здарыцца шмат цікавых падзеяў, ці адна падзея, так, якая проста стане сапраўдным выбухам для Беларусі, нечуваным у гісторыі. Хоць, слухаючы гэта відэа, вам пэўная інфармацыя падаецца сенсацыйнай, но вы самыя бачыце на прыкладзе Сергея Ціхановскага, што пэўныя рэчы, пра якія кажа Сергей Бульба, яны спраўджваюцца. Сергею, дзякуй табе за ўдзел у гэтым выпуску. Дзякуй, жыве Беларусь і ўсяго найлепшага. Жыве вечна.